Вітаю, сябры. Як вы ведаеце, мы на сувязі з МЗСамі Польшчы і Літвы, а таксама Латвіі і Эстоніі наконт абмежаванняў, пад якія трапілі беларускія аўто. Абмежаванні, уведзеныя ў сувязі з санкцыямі, меліся закрануць рэжым, але ускосна таксама закранулі і беларусаў. Мы будзем дабівацца, каб былі прынятыя выключэнні для беларусаў, і ўжо Польшча пагадзілася, прыняла больш ліберальны падыход. Яны дазваляюць уезд на аўтамабілях не для продажу, калі ў салоне знаходзіцца ўласнік аўто. Гэтаксама і Літва тэрмінавала выкананне рашэння і да жніўня, да сярэдзіны жніўня дазваляюць таксама ўезд аўтамабілям, калі ўласнік у салоне. Што да Латвіі і Эстоніі, то яны пагадзіліся ўвесці гуманітарныя выключэнні. Як гэта будзе выглядаць, пакуль што невядома, але будзем рабіць усё магчымае, каб яны былі таксама шырокія. Тым жа беларусам, якія знаходзяцца на тэрыторыі еўрапейскага звязу, мы рэкамендуем перарэгістраваць аўто на еўрапейскія нумары. У Літве гэта досыць хутка і нядорага, у Польшчы трошкі больш складана. Працуем над тым, каб гэту працэдуру, безумоўна, спрасціць. Але калі вы гэта не зробіце, праз некаторы час могуць паўстаць праблемы. У тым ліку можа быць накладзены штраф. Каб гэта пазбегнуць, лепш паклапаціцеся загадзя. Мы бачым, што рэжым выкарыстоўвае тэму абмежаванняў вельмі актыўна, закідваюць фейкі, дэзінфармацыю. Але я хочу сказаць, што тыя абмежаванні, якія ўведзеныя, яны таксама і ў большай вялікай ступені б'юць па рэжыме ў першую чаргу. Яны закрываюць вялікую колькасць лазеек, якія рэжым выкарыстоўваў. Рэжыму таксама баліць, але, на жаль, яны таксама б'юць па вялікай групе беларусаў. Мы ж будзем адстойваць інтарэсы беларусаў, змагацца за вас. Заўтра я еду ў Талін, будзем гаварыць таксама з прадстаўнікамі ураду, каб зрабіць нейкія палёгкі для нашых людзей. Дзякую, трымайцеся.